Так, должен был быть обратный отсчет, но мы, Я бачу уже типа лайв. да, уже лайв. Всем привет, дорогие друзья! Вы смотрите канал Hub 9. Сегодня наш очередной образовательный стрим, посвященный локальным медиа, где мы встречаемся с известными и действующими журналистами, редакторами. И сегодня нашим гостем стал Алексей Шота. Приветствую. Как дела? Прывітанне. Ну, можно жить. Будем говорить сегодня о журналистике в кризисные моменты. Я вообще вкладываю в понятие кризисные времена, времена, когда вообще, не до журналистики, когда, собственно, нужно как-то спасаться, нужно бежать, либо условия настолько сложные, что вообще не до журналистики, и нужно заниматься чем-то более важным. Но редактора и журналисты настоящие, они настолько клевые ребята, что очень часто ставят свою профессию перед собой. В общем, для того, чтобы не забегать сильно вперед, передаю слово Лёше. Пожалуйста, пишите вопросы, будем озвучивать. И специально перед самым началом анонсирую следующий стрим, который будет через неделю в это же самое время на канале Hub 9. У нас будет Олесь Залевский в гостях, который тоже поделится своим мнением и видением журналистики в кризисные времена. Лёша, твой микрофон, твоя презентация. Дякую. Ну, слухай, не то чтобы мы такие клёвыя, да, я бы адразу хацеў развеять эти мифы и легенды, а хутчэй гаворка пра тое, што з аднаго боку, не знаю, як іншы, не хачу казаць за ўсіх, я нічога больш не ўмею рабіць у жыцці. А другое, гэта тое, што ніхто проста акрамя нас гэтага не зробіць. То есть, калі зараз не да журналістыкі, і здавалася б, навошта вот все тыя патрэбныя рэгіянальныя нейкія выданні, розныя дробныя, нейкія нішавыя. І наогул журналістка агулам, мы не кажам толькі пра мясцовыя нейкія спецыфічныя праекты тэматычныя. Навошта гэта ўсё? Мне здаецца, што проста таму, што нашмат бяднейшая будзе уся медыйная прастора, беларуская прастора агулам без нас. І я заўсёды стараюся убачыць у працы сваёй, працы калег нешта такое, што незамянімае. Таму што, калі это просто, назовем это нейкі рандомны інфармацыйны сайт, но новостные новости какие-нибудь. Вось, яны заменімы любым іншым сайтам падобнай канцэпцыі. Але пра гэта паговорым пазней. Это мяне тут так натхніў што-то на развагі, на развагі, якія былі не запланаваныя. Журналістыка ў крызісныя часы. Калі мне кінулі прапанову пра гэта пагаварыць, я падумаў адразу, што якія крызісныя часы, меряцца крызісамі. Правда, я не военны корэспандэнт, і не ў самых кепскіх умовах мы з аднаго боку працуем, таму што даводзілася за апошні год быць на розных канферэнцыях, розных тусоўках журналісцкіх. Вось калегі з Варшавы, з вельмі сяброўскай і даўно мне знаёмай арганізацыі, яшчэ, правда, да ўсіх да ковідаў, рэвалюцыі, контррэвалюцыі, вайны і так далей. Outrider's робяць серыю канферэнцый, міксер. І вось у Вільні на адной з гэтых канферэнцый этой серыі сустрэў я хлопца, журналіста з Мьянмы. Он зараз жыве ў Францыі, здаецца. І вот там крызісная журналістыка. Там ён збірае у Францыі грошы на зброю для сваіх сяброў-паўстанцаў у Мьянме. Да? І конечно, тут уже гаворка настолько кризисная журналистика, это может быть уже и не журналистика зусім, да, калі вы збіраеце на калашнікавы для ваших сяброўкі засталіся па тым баку мяжы. Ці там же сустрэў дзяўчыну з Афганістана, і таксама каго больш крызісны крызіс. Таму сёння будуць рэчы даволі простыя, як мне падаецца, пра наш гэты беларускі крызіс усяго. Паехалі. Такія сітуацыі
як у нас апошнія некалькі гадоў, яны ставяць перад людзьмі, канешне ж, пэўныя выклікі. І я пастараўся неяк, рыхтуючыся да сустрэчы, іх сістэматызаваць і для сябе самога разбіць на пэўныя тэзісы, пэўныя пытанні. Перадусім, што такое гэта крызісная сітуацыя, для каго яна крызісная, так? Я ўжо сказаў, што давайце параўнаем з якімі-небудзь нашмат больш жорсткімі гісторыямі з іншых краін. Можа быць, у нас крызісу няма, да? Або калі крызіс, то можа быць крызіс толькі ў нас. Вот у нас у журналістаў, нам ці ў рэдактароў там няма чым плаціць зарплату супрацоўнікам, там, да, і яшчэ штосьці, і крыніц няма, і экстрэмістамі прызналі. Можа быць, это толькі ў нас все так кепска. У нашай аўдыторыі плеваць даўно, і іх крызіса няма, ці наадварот, больше крызісу аўдыторыі, чым у нас, а мы пра это не ведаем, бо мы страцілі з ёй кантакт. Гэта першы пункт, які я хацеў бы абмеркаваць, каб мы дакладна разумелі, пра што мы гаворым. Другое, гэта відавочна, што не магло не з'явіцца, гэта праблемы бяспекі рознага кшталту, і якія тычацца не толькі нас, але і тых, для каго мы працуем, і тых, з кім мы працуем. Трэцяе, кароткае такое разважанне пра абмежаванні, на якія нас аб'ектыўна накладвае сітуацыя існуючая, і пра тое, якія абмежаванні мы самі на сябе накладаем, і наколькі это адэкватна адпавядае сітуацыі. Вось, далей пра крыніцы, бо няма журналістыкі, асабліва навінавай, але таксама і нейкай тэматычнай, калі вы не робіце навіны. Я вельмі люблю праекты, якія, што так кшталту, не знаю, слоу-медыя, да, як это назваць, якія не навінавыя. І сам заўсёды марыў такі праект рабіць, можа, яшчэ дажыву да такіх часоў, калі можна будзе не пра навіны пісаць. У любым выпадку крыніцы патрэбныя, а іх усё менш. Пагаворым пра тое, што застаецца, як тым карыстацца. Вельмі балючы пункт, хто за гэта наша свята заплаціць. Таму што адна з асноваў крызісу беларускай журналістыкі зараз гэта яе жахлівая недафінансаванасць. Да? То есть, калі вы гарантавана атрымаеце на касе ў жабцы больш, чым у рэдакцыі, то навошта ісці ў рэдакцыю? Да? Это ж відавочна. Вот. Трохі пагаворым пра шляхі выхаду з безвыхадных сітуацый, і ўсё, потым пытанні, адказы і развітанні. Как-то так будзе выглядаць наша сённяшняя сустрэча. Я калі спрабую называць сітуацыю існуючую, мяне летась у 23-м годзе двойчы, здаецца, можа яшчэ дзе, не памятаю, клікалі на такія невялікія, не то што нават стратэгічныя сесіі, а хутчэй такія сустрэчы планавання, розныя арганізацыі, рэдакцыі, каб я трохі пафасіліціраваў размовы, працу, як працаваць журналістам, актывістам, блізкім да медыа людзей, назовем это так, у сённяшняй сітуацыі. Я так падумаў, што нам трэба абавязкова, калі мы задаем сабе гэта пытанне, зразумець, што ў нас ёсць, што змянілася, і як вярнуць тое, што было, як працаваць з тым, што ёсць. Ідэальная сітуацыя у вас зараз на прэзентацыі. Ёсць нейкі прадукт, гэта контент, які вы ствараеце, гэта можа быць класная рассылка, які-небудзь ТГ-канал, TikTok, да, падкаст, што заўгодна. Ёсць каналы яго распаўсюду, да, там што заўгодна, Spotify, Яндекс.Музыка, не знаю, YouTube, папяровая газета в паштовую скрыню кінутая, паштовыя галубы, билборды на вуліцах, whatever, да, QR-коды на сценах налепленыя, стикеры на прыпынках аўтобусных, і аўдыторыя, то есть людзі, якія гэта спажываюць, да якіх даходзіць ваш канчатковы прадукт. І у прынцыпе, калі мы хочам мець нейкі паспяховы медыа, то мы павінны патрапіць на это перасячэнне. Мусіць быць прадукт, каналы, аўдыторыя, все дапасавана адзін да аднога. Інакш, калі штосьці выпадае, то ці у вас няма што сказаць аўдыторыі, ці у вас няма спосаба дайсці да аўдыторыі, ці у вас ёсць каналы, прадукт, але няма аўдыторыі, вы не можаце яе злавіць, заханціць са свае сеткі, выцягнуць і прымусіць там чытаць ці глядзець ваш контент. Вось, калісьці гэта было шмат, калісьці было вельмі лёгка. Да, калісьці, не знаю, вы ставілі на сайт навіну, плагіны яе закидывал в Яндекс.Дзен багамерскі, Дзен меў вбудаваную стужку у Viber, самую популярную платформу Беларусі, да, і все бабульки, все
ад 10гадовых там школьнікаў да 70гадовых бабуляк сваіх вайберах, бо кожнага ёсць беларуса унутры краіны, бачылі ў рэкамендацыях вашы навіны, да? Вы нічога не зрабілі, за вас працу зрабіў Яндекс, это калі пашанцавала. Ну, адпаведна там з троху іншым контентам, іншай аўдыторыі, гэта там мог быць Google Discover ці што заўгодна, ці нават проста, господи, вас маглі шукаць, да? Хтосьці мог гугліць у інтэрнэце, где найти плоскія круасаны в Гродно. Зараз, дарэчы, тренд такі, не знаю, плоскія круасаны. Все шукаюць у Гродні плоскія круасаны, з таго, што я заўважыў па трендам. І на першым месцы Гродно Лайф, тому што вы маглі патрапіць на гэты сайт, ён быў не заблакаваны. Зараз, калі з розных сістэм нас павыкідалі, іншыя сістэмы з Беларусю не працуюць, многія ресурсы паблакаваныя, проста такія відавочныя шляхі доступу, яны звужаюцца, моцна звужаюцца. Так? І фактычна тое, на што мы можам уплываць зараз цалкам, асабліва мы, хто па розных прычынах зараз не ў Беларусі, гэта на свой прадукт. Рабіць яго горш, рабіць яго лепш, дапасоўваць яго пад патрэбы аўдыторыі, пад каналы. Але зараз сітуацыя такая, от прыкладна так выглядае, на мой погляд, ситуация, да, что есть некий продукт, он у нас застался, мы ведаем, як его робіць, мы профессионалы, мы медиа, там, менеджеры, журналисты, подкастеры, ютуберы, классные чуваки, але и каналы, и аудитории у нас разлетеліся на асобныя такие фрагменты, и только часткова паміж собой где-то перасекаются, и значна менш магчымасцяў стала трапляць до той аудитории, якой мы хотели. Это я так бачу, может, я не маю рацыі, але калі мне просяць нейкую аналогію сучаснай сітуацыі сказаць, я вот такую рэч малюю ці на фліпчаце, ці паказваю на прэзентацыі. Вось, адпаведна, шляхі выхаду з этой сітуацыі, я іх пералічыў на слайдзе, гэта адаптавацца да сітуацыі, трэба змяняцца. Старыя лекалы не будуць працаваць, ці можна сюды закрыцца. То бок сказаць, все, мы зрабілі што маглі, і пайсці працаваць касірам у Жабку. Вось. Прынамсі, больш шансаў будзе атрымаць крэдыт на жыллё, чым вы будзеце рэдактарам медыа. Так, якія шляхі выхаду будзе далей, але тут я ўжо трошкі на гэтым слайдзе пра гэта сказаў. Калі аўдыторыя у нас разлетелася на розныя асобныя сегменты, і каналы у нас уже такія, скажем, неканвергентныя калісьці, да, то адзін з адказаў этой сегментацыі аўдыторыі, пра гэта будзе далей, у нас сёння сказана. Гэта пошук нейкіх больш вузкіх накірункаў, таго, што патрэбна людзям, разуменне іх боляў. То есть наўрад ці сёння можна зрабіць універсальныя медыа. Я не вельмі ў гэта веру. Некаторыя ёсць дастаткова універсальныя, але я ўсё ж такі все больш і больш пераконваюся, што стварэнне вялікай колькасці малых дробных нейкіх праектаў больш жыццяздольнае і больш адпавядае выкліку часу, які перад намі сёння стаіць. То бок хутчэй не рабіць новы вялікі, не знаю, Тутбай які-небудзь даць, там новы онлайнер, ці што заўгодна агромнае, а хоча рабіць што-то вузкае. Зрэшты, паглядзіце, прааналізуйце, колькі зараз ТГ-каналаў беларускіх ёсць таких невялікіх, на самыя розныя тэмы, і пра нумізматыку, і пра ахову спадчыны, і нейкія музычныя, і літаратурныя, і на самыя вузкія тэмы, і нейкая мясцовая урбаністыка, урбаністыка гародні, там урбаністыка Гомеля, не знаю, драўляная архітэктура, как нейкі лайфстайл, адпаведна, таксама і свабодны час, таксама кулінарія, та што заўгодна. Вось. І гэта паказвае, што калі з'яўляюцца такія вузкія каналы, значыць, яны камусьці патрэбныя. Вось. Зноў жа, гэта па спосабах распаўсюду, па аўдыторыях таксама. Калісьці, калі вы раней рабілі аналіз аўдыторыі на нейкіх стратэгічных планаваннях, і там такое было, што трэба намаляваць там 3 партрэты, это была такая класіка, то зараз 33, напэўна, партрэты трэба намаляваць. Таму што, прынамсі, я такую раздробленасць адчуваю. Это выклік. А раздробленасць — это вынік крызісу, мне здаецца, у медыях зараз, і такого, грамадска-палітычнага таксама крызісу, у пэўным сэнсе у нас. Вот. Не баяцца эксперыментаваць, самае галоўнае — адмаўляцца ад таго, што не працуе. Вось мы
некаторыя рэчы, якія не працавалі, перасталі рабіць. Некаторыя рэчы мы стараліся ўкладаць, што некаторыя рэчы нам падаваліся важнымі, неяк іміджава, ці мы думалі, што добра это мець, але за апошні год у нашай рэдакцыі ад некаторых накірункаў мы адмовіліся проста таму, што змаглі ацаніць іх эфектыўнасць, дакладней неэфектыўнасць. Вось, ну і гэтак далей. Там все на слайдзе ёсць, што я тут лішняе кажу. Ідзем далей. Вось, гэта важнае пытанне. Яно ў мяне самае першае стаяла, і наогул падрыхтоўку да сённяшняй сесіі нашай размовы, хаця ўжо 15 хвілін тут я што-то расказваю вам, я сам для сябе пачаў з гэтага пытання. А хто ў крызіснай сітуацыі? Ну, пра каго гаворка? І ці гэта адпавядае крызісная сітуацыя адных, крызісная сітуацыя іншых, ці мы адзін аднаго разумеем? Ну, журналісты, напэўна, ў крызіснай сітуацыі зараз. Таму што неважна, дзе вы, асабліва хто ў эміграцыі, это вялікая неўпэўненасць у будучыні, але і ўнутры Беларусі таксама у этой прафесіі складаней заставацца. Ну, ёсць, канешне, у нас дагэтуль незалежныя медыі ў Беларусі, кстати, прыватныя медыі, да, слова незалежныя я наогул не люблю. Я не ўжываю, ніколі не кажу, што там Родны Лайф, там хто-нибудь яшчэ незалежныя медыі. Прыватныя медыі, так, незалежныя, ну, это слово вельмі заезжанае. Я яго стараюся, не ўжываў яго і 5 гадоў таму, і зараз не асабліва ўжываю. Вот. Але ёсць яшчэ і нават афіцыйна зарэгістраваныя і розныя там гарадскія парталы, і сабе нармальна жывуць яны і ў Гродні, і ў іншых рэгіёнах, але нават калі вы там сядзіце і прытрымліваеце самых вялікіх правил бяспекі і пішаце толькі пра коцікавы ремонты дарог, это я зараз не хочу, ну, нічога нікога пакрыўдзіць, спадзяюся, это зусім не той тон, ніхто не падумае, што я абесцэньваю, не дай бог, не. Я пра тое, што неважна, чым вы займаецеся, няпэўненасць у будучыні все большая. И это на фоне сусветных навін, да, там, когда-то, может, Третья мировая разгорится полностью, да. Што далей, это ўсё сказаў, так? Ага. У выніку вельмі шмат класных журналістаў мы губляем, людзі сыходзяць з прафесіі, а тых, хто застаюцца, перажываюць такі складанасці доступу да раней здавалася б відавочных крыніц. То есть ты прывык, што ось у вас класнае гарадское мясцовае медыа, некае там гіперлакальнае, і к вам прыходзяць у вашу рэдакцыю, калі у вас ёсць рэдакцыя, людзі кожны дзень, а от цяпер яны ўжо не могуць прыйсці, няма куды. Гэта адно. І вось мы такія журналісты сабе бедныя сядзім і бядуем, і расцарапваем там эти свае раны. Пытанне у мяне такое: аўдыторыя таксама ў крызіснай сітуацыі? Можа быць, у аўдыторыі все нормально, можа быць, яна не хоча нас, можа, і крызіс аўдыторыі тым, што яе проста мы не патрэбныя ўжо. Дарэчы, вот стомляся ад навін, гэта вельмі спрэчны тэзіс, таму што все даследаванні вам будуць казаць, што людзям все менш цікавы навіны, людзі стаміліся ад палітыкі, але все роўна, так ці інакш мы бачым на сваім прыкладзе, канкрэтна нашай рэдакцыі, што ўсё роўна навіны такія, палітыка, затрыманні, суды, нейкі трэш, Бондарева што-то сказала, ўсё роўна яны збіраюць больш за 100 праглядаў. Ўсё роўна, ну, канкрэтна у нас это, я так часам кажу, кого посадили и где пожрать. То есть споживание, новыя кафешкі Гродна і хто сел. Вот это две тэмы, якія чытаюцца лепш за ўсе астатнія проста в вялікім адрыве. Але агулам, ці аўдыторыі мы патрэбныя ці не, бо рознакшталт даследаванні паказваюць, што людзі зараз заняліся сваім уласным выжываннем, сходам у прыватнае жыццё, клопатам аб бяспецы, думаюць, дзе зарабіць грошы. Это таксама паказваюць нават контент наш. Я бачу, што чытаюць людзі пра заробкі, зарплаты заўсёды чытаюць, пра вакансіі чытаюць. А таксама, дзе далей тусануць, як жыць далей. Часам выехаўшым падаецца, што там нейкая Паўночная Карэя ці што, да, у Беларусі. Але жыццё ідзе сваім шляхам. Я прекрасна бачу, што адкрываюцца новыя кавярні, летні кожны дзень у Гродні, і все там бурліць проста жыццём. Вось, только без нас, да. І пытанне зноў жа, да, ці крызіс, які мы адчуваем як журналісты, ці ён такі самы, як адчувае аўдыторыя. І я вельмі баюся, што не, што гэта два зусім розныя крызісы. І адпаведна адказваць на крызіс, які адчувае аўдыторыя, мы павінны інакш на свой уласны. Героі яшчэ, ну, мы для аўдыторыі можам пра штосьці пісаць, але
каб пісаць нам патрэбны людзям. Людзі любяць чытаць пра людзей. Немагчыма, каб доўга існаваў жывы праект, у якім не будзе жывых людзей. А зараз, як я напісаў на слайдзе, вы можете прачытаць, сітуацыя выглядае так. Я заўсёды, калі дзесьці езджу за мяжой, сустракаюся з калегамі, сустракаюся з іншымі журналістамі, на нейкіх медыятусоўках. Я кажу, што беларуская журналістыка зараз выглядае так, што ананімныя журналісты пішуць гісторыі пра ананімных людзей, якія каментуюць ананімныя эксперты. Да? І гэта, конечно, пытанне бяспекі. Да? Але все большая адсутнасць жывых людзей знутры Беларусі ў медыях вельмі адчуваецца і вельмі балючая. І я думаю, это асабліва адчуваецца тых, хто чытае ўнутры Беларусі. Вось. І зноў жа, гэта зусім іншая крызісная сітуацыя. Не знаю, ці можна так сказаць, але ў пэўным сэнсе у нас тады нейкія тры крызісы. І на кожны з іх трэба нейкія свае лекаванні шукаць, хутчэй за ўсё. Зноў жа, это толькі мае думкі, я не прэтэндую на нейкую навуковасць і тым больш веданне аб'ектыўнай рэальнасці. Так, калі нічога не забыў. А калі забыў, то на сесіі пытанняў адказаў да этого вернемся. Ідзем далей. Вось, праблемы бяспекі, пра якія таксама у плане казаў. Ужо часткова гэта мы закранулі на папярэднім слайдзе, таму што акрамя такога, скажем, адчування пэўнага крызіснай сітуацыі. То есть, вам можа асабіста нічого не пагражаць у дадзены момант, але то, што наогул сітуацыя крызісу вакол нас, это адчуваецца. Ёсць яшчэ аб'ектыўныя пытанні бяспекі, і у выпадку, напрыклад, нашай рэдакцыі адразу вот эти 4 пункты прыходзяць у галаву мне як медыа-менеджеру. Гэта бяспека саміх журналістаў, незалежна ад таго, незалежна ад таго, што яны ўжо ў бяспечнай краіне, ва ўмоўна бяспечнай краіне, да, таму што рознае здараецца. Вот вы чыталі навіны, што тут і аказваецца дадзеныя могуць асабістыя польскія чыноўнікі в амбасаду Беларусі перадаць, типа все нормально, так і павінна быць. І розныя іншыя сітуацыі могуць здарацца, всякія там агенты, так. Мы стараемся, нашы журналісты стараюцца не распаўсюджвацца пра тое, дзе яны працуюць. Гэта не важна, кажуць, і лепш, каб і сваякі не ведалі так дэталяў. Там где-то з'ехаў, там сидит в Мозамбике каком-нибудь или на Гренландии, и он, дурак, уехал с Беларуси. Все, больше дэталяў не стараемся нават сваіх не распаўсюджваць, тому што хто ж ведае, куды інфармацыя патрапіць. Да? А тым больш, што казаць, калі вот хвалюемся тут у экзайле за нейкую такую бяспеку сваю, што казаць пра тых, хто ўнутры краіны. Пры тым, што, это ж не сакрэт, што многія медыі, нават прызнаныя экстрэмісцкімі, маюць так ці інакш кантрыбутараў у Беларусі. Да? Там не то, што, можа, там ужо фултайм журналістаў, але ёсць гэта секрет Палішынеля, напэўна, да? Вось. І паветна таксама не дадае адчування бяспекі журналістам абсолютна рандомнае прызнанне экстрэмісцкімі матэрыяламі ці фармавальнямі. Не то, што зусім рандомнае, але дастаткова адвольнае. То есть мала шансаў, што калі вы аўтар аўтарытэтнага канала пра, не знаю, ямы на дорогах, не знаю, пра озеленение в Смолевичах, это добрая, хорошая, приемная тема. Там, не знаю, або как выращивать помидоры в Лунинце, у вас канал на такую тему. Ніхто вас не это не ратуе вас ад таго, што калі-небудзь вас рандомна не прызнаюць экстрэмісцкім нават фармаваннем. Шансаў менш, чым калі вы рэальная нейкая грамадска-палітычная медыа, але яны не нулевыя, на жаль. Гэта не надае нават адчування бяспекі. Бяспека сваякоў таксама асабліва тычыцца тых, хто выехаў, у кого засталіся сваякі ў Беларусі. Да? Здаецца, масава ж не ходзяць па сваяках, все больш-менш спакойна, але ніхто не абаронены ад таго, што нешта не зменіцца раптам. І што канкрэтна не вашы сваякі патрапяць пад штосьці непрыемнае праз вас. Да? Праблемы бяспекі крыніц, зноў жа, вельмі вялікая. То есть многія рэдакцыі, якія раней працавалі дастаткова адкрыта, мусяць зараз распрацоўваць. Хаця, мне здаецца, ўсе ўжо распрацавалі, распрацоўваць нейкія пратаколы бяспекі і вельмі далікатна працаваць з крыніцамі. Часам бывае так, што па нейкай тэме крыніца фактычна
одна, можа быць, і як бы вы яе не стараліся рандамізаваць, неяк ананімізаваць, можно высветліць, што кто это был, таму што только у этого человека есть такая інфармацыя, і тады вы просто вымушаны выкидывать классную информацию, классный материал, потому что там занадто просто опознать, кто мог злить информацию, а в узкое коло тых, хто заліваў. Так, гэта, ну, гэта зноў боку пытання таго, як вы сваю працу будуеце і наколькі стварылі нейкія пратаколы для бяспекі вашых крыніц. А з іншага боку, таксама зноў ж адчуванне суб'ектыўнае людзей. У вас можа быць супербяспечная сістэма, вы упэўнены ў ёй, што немагчыма вашых крыніц там схапіць, але калі чалавек себе адчувае ў небяспецы ў Беларусі, вы наўрад ці вы яго пераканаеце, ну, прынамсі, я вельмі сумнеюся ў гэтым. Ну і бяспека аўдыторыі. Зноў жа, да, што рабіць, каб людзей проста за чытанне вас не хапалі. Да? У нас ёсць такія выпадкі, у іншых калег, тут у нас у Беластоку, калі людзей канфісковалі тэлефоны, там пару сутак хтосьці пасядзеў, там штраф, там пару сотняў рублёў за то, што проста быў на кагосьці падпісаны. І вось гэта ўсё навівае на думку даўнюю дыскусію пра праблему адказнасці, да? Ці адказвае журналіст за вынікі сваёй працы ці не. Ну, хто дастаткова доўга ў прафесіі, той ведае, што заўсёды раней казалі, што журналіст за вынік сваёй працы не адказвае. Да? Задача журналіста перадаць інфу дакладна, грамадска значную, важную. То есть не задаволіць грамадскае любопытство нейкае, да? Это кепска. Задаволіць грамадскую патрэбу аб'ектыўнай важнай інфармацыі, грамадскі інтарэс, гэта зусім іншае. І раней было відавочным, як амінь, да? як отче наш, да? Як кажуць, што калі нешта вы там написали, и у кого-то из-за этого проблемы, то это проблема того человека, у кого проблемы. Вы выканалі свою задачу, подали инфу дакладна, грамадказначную, без скажэнняў. Да, вы не адказваеце за вынікі вашай працы. Зараз відавочна абсалютна для ўсіх уже, да, што гэта все стало з галавы з ног на голову, наадварот. Так, і зараз асноўным прынцыпам стаў такі медычны у нас прынцып, не нашкодзь. Да? І гэта зноў жа ўжо даволі доўгатэрмінова, да, адбываецца. І хто ведае, ці не будзе, гэта ўжо цяпер асноўны прынцып журналістыкі на доўгія гады. Да? А гэта змяняе цалкам фокус працы. І, канешне, ну, для тых, хто прафесіі даўно, гэта балюча. Але бяспека на першым месцы. Вось. І што гэта ўсё азначае? Што вот вельмі доўга беларускія медыі шлі ад самацэнзуры, да, якая заўсёды была. Бо ў такіх аўтарытарных грамадствах гэта натуральна. Ну, няўжо вы там няўжо хтосьці верыў, да, што існавалі ў Беларусі абсалютна там свабодныя медыі, якія цалкам больш хацелі, то пісалі без ніякай самацэнзуры. Ну, я пра такія не ведаю. Магчыма, яны існавалі, вы мне раскажаце потым, я такіх не сустракаў. І сыходзілі мы ад яе гадамі і прыйшлі да яе зноў, ну, просто з іншай прычыны яна зараз з'явілася. Да? Мы ўжо менш хвалюемся пра сябе, асабліва калі мы не ў Беларусі. І невядома, калі туды патрапім, ці ўжо наш прах туды прывезуць, як пашанцуе. А цяпер прычына самацэнзуры ў бяспецы не нас, а бяспецы аўдыторыі ці крыніц. Але адно на адно, да? Как-то хрен редьки не слаще, і памянялі шыла на мыла. На якасць журналістыкі гэта ўплывае, да? Просто праз гэта ўсё журналістка робіцца горшай. На жаль. Прынамсі, я так это бачу, зноў жа, я буду на кожным слайдзе буду паўтараць, што такі маё ўражанне ад сітуацыі. Столькі пытанняў, столькі праблем, столькі абмежаванняў, да, як іх пераадолець, якія могуць быць шляхі выхаду з існуючай сітуацыі. Так, калі у нас все заблакавана ў краіне, усе запужаны, да, крыніц у нас няма, у нас былі крыніцы, але яны робяцца все больш абмежаванымі, грошай няма, пра это пагаворым, да, іх робіцца все менш. І такое адчуванне, што будучыні няма. Да? То есть, хутчэй за ўсё, калі сёння взяць, вот, вырваць сённяшні дзень з усёй гісторыі медыяў, беларускіх медыяў, і просто разглядзець яго адарвана ад кантэксту, то можа падацца, што ну, это все, это вот, конец, да, последние дрыжыкі там паміраючага
человека. Ну, ці калі лягушка ўжо памерла, да, а вы там в неё тыкаеце там токам, да, она дёргаецца. Как-то это так выглядае. Але ў дынаміцы можа не ўсё так кепска. Давайте паглядзім, што можна зрабіць. Это некаторыя рэчы, которые зараз выкарыстоўваюцца, у тым ліку намі, і это простыя адказы на складаныя пытанні. Занадта простыя, але лепшых я проста не ведаю. Вам трэба іншы эксперт, каб лепшыя адказы даць. Што рабіць? Проксі-каналы. Мы гэтым пачалі займацца яшчэ 3 гады таму. Калі шчыра, ну, больш не раскажу нічога, это секретна. Прям што з нашай сферы. Але самы просты прыклад, да, такое часам вы маглі бачыць, што вот выходзіць матэрыял на нейкім сайце, напрыклад, люстэрка, а там напісана, што это матэрыял блога «Людзі», да? Або там выходзіць дзе-нибудь яшчэ, это матэрыялы блога гісторыі. Толькі там в этого блога «Людзі» ці блога там «Отражение», да, вы не знойдзеце. Просты фінт ушамі. Можна больш складаны, і я хутчэй за яго стварыць прям асобныя каналы і развіваць іх. Сайт-каналы, проксі-каналы, якія будуць такой бяспечнай пракладкай. Ніякай сувязі не паліць з асноўным медыа і развіваць іх, таму што, ну, калі-небудзь можа здарыцца так, што вашы асноўныя медыа з-за ўсіх гэтых экстрэмізмаў, блакіровак проста не выжыве. Да? Але у вас уже будзе сетка з 10 там ТГ-каналаў на розныя тэмы. Гэта не толькі пытанне, ну, вось не складваць яйца в одну карзіну, да? Каб заўсёды мець альтэрнатыўны варыянт. Да? То есть лепш мець 3 YouTube-канала, чым 1, просто таму, што калі 1 памрэ, у вас стануцца яшчэ 2. Ну, это ж відавочна. Гэта яшчэ пытанне таксама аховы вашай аўдыторыі ад экстрэмізму. То есть калі у вас ёсць канал грамадска-палітычнага медыа, ён ужо хутчэй прызнаны экстрэмісцкім або будзе прызнаны экстрэмісцкім. Але калі у вас яшчэ ёсць тэматычныя каналы, рубрыкі асобныя, гэта больше шанец, што они пражывуць, працягнуць даўжэй без экстрэмізму, без этого лейбла і ярлыка. А другое, гэта сегментацыя. Ну, мы предказалі самому пачатку пра праблемы аўдыторыі, што даследаванні кажуць, што якабы аўдыторыя не хоча чытаць навіны, асабліва грамадска-палітычных навін, але я бы паспрачаўся, аўдыторыі там свае праблемы, давайте іх вырашаць. Давайте, калі у чалавека праблема ёсць, дзе з'есці плоскі круасан у Гродні, або калі у чалавека праблема ёсць захаванне спадчыны там Палесся, да што заўгодна. Давайте вырашаць вузка гэтыя праблемы вузкімі каналамі. Вось. Таму, ну, а потым хто ж вам забараняе, ну, зрэшты, да, калі гэта будзе хорошы паспяховы канал, ну, яго контент возьме там і какая-нибудь Будьма, і чым чорт не шутит, тое ж зеркало, да, і все, миссия ж выканана. Ваша миссия ж якая? Набирать подпісоту ці быць карысным людзям і распаўсюджвацца па максімальнай колькасці каналаў. Калі другое, распаўсюджвацца па максімальнай колькасці каналаў і даходзіць да максімальнай колькасці аўдыторыі, то любы перадрук вас – гэта вялікі поспех. Добра, стварылі мы сетку там проксі-каналаў, да, розныя дадатковыя сайт-праекты на розныя вузкія тэмы. Сегментовали аудиторию. Вот. Любители книг у вас в одном канале собрались, любители там зайчика в другом канале. Змены ў самім контенте, у самім продукте. Ну, это відавочна, што мы не можем сёння рабіць такі самы прадукт, які мы рабілі 2 гады таму, калі яшчэ былі ў Беларусі, але, напрыклад, ужо былі пад ціскам. І тым больш не так, як 4 гады таму, калі былі ў Беларусі і думалі, што там вообще все свабодна, а яшчэ інакш, чым там 6 гадоў таму, калі вы былі ў Беларусі, яшчэ і грошы маглі там зарабляць. Все меняется. Да? Дэн хоче меня заткнуть? Нет, я пришел для того, чтобы вывести пару комментариев от наших зрителей. Добро. Метробой, мужской журнал пишет, что есть грустное ощущение, с учетом всего сказанного, что медиа в эмиграции будут работать на тех, кто уехал, а СМИ в Беларуси на тех, кто остался. Это не выключено. Это не выключено. Это один з магчымых сцэнарыяў. Сёння наша сустрэча таксама пра тое, напэўна, да? Як этого сцэнаря пазбегнуць? Я так думаю. И второй комментарий. Еще СМИ в эмиграции слишком токсичны для тех, кто живет в РБ. А для иммигрантов белорусские СМИ становятся просто неинтересными.
Вот такой Э, комментарий. Ёсць такое, канешне, асабліва другая частка, ну, сапраўды, калі чым больш жыццё чалавека звязана там з Берлінам, Варшавай, там Порту ці Чикага, тым менш проста, ну, то есть ностальгія пэўная ёсць, да, але гэта некалькі рубрик. То есть, ну, понятно, што ось такія людзі чытаюць ностальгічныя рубрики там мой Могилев 20 лет назад, что-нибудь такое, да, але штодзённае жыццё іх просто уже мало закранае, а ну час наш мой час вельмі дарагі, напрыклад, я ведаю, што я не могу себе прысвяціць свой час чытанню всяго, што адбываецца ў мяне дома, да, нават калі хачу. А першае, да, таксічнае, ну таксічнае ў плане, мне здаецца, перадусім от пэўнай небяспекі, таго што яны нясуць подписки страшна, там, да, по контенте по-рознаму. Тут не все так плохо, я думаю. Интересный момент был, как раз аккурат сегодня утром мне написала знакомая могилевская журналистка. Она говорит: слушай, а откуда ты узнал, что в Могилеве ремонтируют Первомайскую улицу? Я такой, типа, это что, секретная информация? Про это я написал, что исключительно из официальных источников и средств массовой информации, распространяемых в электронным способом. В общем, очень у многих, кто находится внутри Беларуси, очень складывается все больше какая-то перекошенная картина мира, что, ну, как будто мы не в 21 веке живем, когда ты, в принципе, можешь даже стрим посмотреть. У нас вот, например, из Могилева идет стрим круглосуточный, и ты, когда заскучал по родному городу, можешь включить его и посмотреть на эти самые... И там очень много вещей ты можешь заметить. То есть благодаря тому, что есть электронные каналы, ты можешь легко созвониться, легко попросить кого-то что-то показать. В общем, все намного ближе, чем кажется. И в этом, наверное, самое большое отличие и медиа, и миграции вот теперешней от той, которая была даже 10 лет, 15 лет, 20 назад. Вот эти все штуки нужно учитывать. Добрый, я возвращаю обратно твою презентацию. Да, я абсолютно сходны. Да. З тым, што ты сказаў, і от мне здаецца важна таксама памятаць наогул пра кантакт паміж тымі, хто з'ехаў, тымі, хто застаўся, калі для вас важна, калі вы не хочаце цалкам разрываць нейкія адносіны, таму што гэта важна для пэўнага таксама з-за псіхалагічнага камфорту людзей, для захавання сувязяў на такім нават базавым агульначалавечым узроўні. Так, паколькі мясцовыя навіны з-за мяжы рабіць няпроста, ну гэта патрабуе пэўнага эквілібрыстыкі, да? Мець на месцы інфарматараў, каб яны вам інфу кідалі, каб это было бяспечна для іх, каб іх там не ўзялі. Гэта все вельмі зараз ускладнено, гэта час, і просто ну, вы не зможаце, хутчэй за ўсё, зноў жа, можа быць, тут зможа, быць першым, да, все роўна мясцовыя нейкія сайты, там, да, газета там 30 лет без урожая Гродненского района, там, да, ці якая-нибудь іншая, ці мясцовыя агрэгатары прыватныя, нейкія сайты рэкламныя, яны все равно будуць хутчэй, таму што яны на месцы. Вось. Гэта вырашаецца тым, што мы мяняем падыход да контенту. Я ўжо казаў, это моя мара сысці з навінавых медыа, таму што ёсць столькі класных іншых варыянтаў контенту. Это аналіз, это тлумачэнне, ось эксплейнеры. Да, я таксама веду такія часам невялікія сесіі па працы з эксплейнерамі па тлумачальнай журналістыцы. Гэта факт-чек. Вельмі ж часта мы бачым нашы калегі, ну і не калегі, а тыя, хто працуе ў дзяржаўных медыа, калегамі я б іх не называў іх, робяць, мякка кажучы, не вельмі прафесійную працу, часам проста па дурасці, часам свядома. Таму выкрыццё прапагандысцкіх наратываў, нейкія гісторыі, якія не прывязаны да сённяшняга дня, все это можна рабіць, тое ж краязнаўства і гэтак далей. Таму, на мой погляд, адзін з выхадаў гэта змена фокусу спробы адсочвання текущей повестки хуткой и постоянный это стресс того, что мы спазняемся, мы не паспяваем, мы не можем быть такими хуткими, як былі калісьці. Трэба просто пераходзіць на іншы контент, які не патрабуе такой хуткасці, не расказваць гісторыю, а тлумачыць яе. Да, як калісьці казаў, да, здаецца, Карл Маркс, да, што
мы уже дастаткова зразумелі свет, цяпер пора яго мяняць, да, а праз стагоддзе сказаў іншы марксіст Славой Жыжык, мы уже дастаткова змянілі свет, цяпер пора яго зразумець. Да. Вось, мне здаецца, таксама это пытанне зразумець свет вельмі стаіць. Што яшчэ рабіць, каб захаваць аўдыторыю, быць цікавым і карысным? Гэта карыстацца тымі крыніцамі, якія іншыя лянуюцца карыстацца або не ведаюць як. Это дзяржзакупкі, гэта грамадскія абмеркаванні, базы судоў, базы банкруцтва, іншыя даступныя крыніцы, якімі карыстаюцца тыя умельцы, якія в OSINT умеюць, да, в Open Source Intelligence. І таксама перыядычна адбываюцца онлайн майстар-класы і офлайн таксама. Па OSINT записывайце, цікаўцеся. Мне здаецца, гэта наогул павышае якасць журналістыкі у прынцыпе. Таму што вось грамадскія абмеркаванні і дзяржзакупкі. Это открытая крыніца. Ну, бяры, не хочу. Лёгкі доступ, шмат цікавага. Трэба толькі пакавыряцца, але можна знайсці класныя рэчы. І мы заўважылі, што прынамсі нашым гродзенскім грунце ўжо многія іншыя тыя нашы канкуренты, калегі-канкуренты, хто застаўся ў Беларусі, хто вядзе такія мясцовыя сайты вось пра ўсё, такія апалітычныя проста падборкі мясцовых навінак, яны ўжо навучыліся таксама і грамадскія абмеркаванні адсочваць, і дзяржзакупкі часам глядзяць. Да, яшчэ такі базы судоў, базы банкруцтва яшчэ не ўмеюць. Ну, але там спецыфічная тэма. І што гэта значыць? Ну, можа быць, мы не зусім выйгралі, але медыасектар выйграў трошкі. Агулам гродзенцы выйгралі. Тыя медыі, якія, ну, на мой погляд, не хочу нікога ацэніць, але былі троху горшыя, сталі троху лепшыя, таму што на нас арыентаваліся. Мне прыемна. Вось. Ну і там часам ёсць касмічныя рэчы, вельмі класныя. Напрыклад, мы знайшлі праз базу судоў і базу банкруцтваў, прааналізаваўшы даступную інфармацыю, знайшлі, што Байко, это такі панчошны кароль, конте, да, конте, спа, колготкі, носки, шкарпэткі, судзіўся з з зяцем, які кіраваў мясакамбінатам, які пастаўляў мяса в калоніі. Ну, кароче, такая дзіўная гісторыя. Таксама быў прикольны мужик, які быў бізнесменам на подушках і матрацах. Матрасны кароль такі ў Гродні быў на нямецкіх тэхналогіях. Толькі ён падтрымаў вайну Расіі супраць Украіны, і немцы спужаліся мець такого, канешне, калегу, і сышлі ўсе нямецкія інвестыцыі. І яго круты бізнес адразу, ну не адразу, там яшчэ амаль 2 гады дышаў на ладан і закрыўся. І зараз суды, ён вінен кучу грошай сваім былым супрацоўнікам. І розныя такія сацыяльныя гісторыі, абсолютна сацыяльныя часам выходзяць. Таксама все з базы судоў. З дзяржзакупак мы выцягнулі гісторыю, якая ляжала на паверхні, но просто і ніхто іншы бы не паглядзеў, таму што людзі там не глядзелі ў гэтым кірунку. Гісторыя, што ў цэнтры Гродна з'явіцца флагшток агромны, вышынёй амаль сфарны касцёл са сцягам правільнай афарбоўкі. Вось. І калі мы это выцягнулі, адразу пасля нас гэта зрабілі ўсе такія прыватныя медыі гродзенскія, і нават потым і пазаецца дзяржаўныя. Хаця відавочна, што калі б мы это не выцягнулі, то і это б доўга замалчвалася гісторыя з флагштокам. Вось. Таму шукаць новыя крыніцы, асабліва тыя, у якіх іншыя лянуюцца працаваць. Так. Дзе ляжаць грошы? 4-е пытанне, вельмі важнае, таму што ўсё гэта рабіць можна, але вельмі цяжка гэта рабіць на адной толькі голай нейкай ініцыятыве сваёй. Але можна, напэўна, таксама можна. Тут гэта самае складанае пытанне, таму што рэклама... Ну, я дакладна не веру ў тое, што за рэкламу могуць жыць медыі, якія з'ехалі. Ёсць людзі, якія вераць у гэта, і такія стрімы ўжо былі, вы, можа, калі то чулі. Я вельмі скептычна да гэтага стаўлюся. Калі ў Беларусі, то яшчэ ладна, да, і калі вы не экстрэміст, то, але ўсё роўна, гэта заўсёды былі вельмі смешныя грошы, з рэкламы добра жылі там толькі самыя буйныя. Вось. Калі вы пракорміце аднаго чалавека з рэкламы, то я лічу, што вам вельмі пашанцавала. Так званыя пацучыныя гонкі, да, па гранты все больш складаныя, сапраўды, грошай мала, тых, каму яны патрэбныя шмат,
Цяпер ёсць не толькі мы, ёсць яшчэ так званыя добрыя рускія, так, ёсць украінцы, усім трэба, усе ў складанай сітуацыі, і гэты пірог адзін, а жадаючых адшчыпнуць кавалак усё больш. Вось, таму пытанне, што застаецца, акрамя ініцыятыўнасці сваёй уласнай і жадання працаваць за ідэю, гэта вельмі добрае пытанне. Ці ёсць на яго адказы? Паспрабуем адказаць, бо я набліжаюся больш-менш да канца свайго дэпрэсіўнага выступу. Што нам трэба рабіць? Задача на будучыню, а праблема, што будучыня ўжо наступіла, мы як заўсёды не падрыхтаваліся да яе. Будаваць устойлівасць, так, это клапаціцца пра сябе, свае каманды, пра асабістае сваё некае задавальненне і фізічны, псіхалагічны стан. Не знаю, што я могу парэкамендаваць. Могу парэкамендаваць бег. Это вельмі круто. Бегайте 10 километров каждый день, вам станет лучше. Вось, як змагацца з недофінансаванасцю? Шукаць зноў жа крэатыўныя выхады. Што зараз могуць рабіць тыя, хто з'ехаў? Ну, можа, вы заўважылі, у гэтым годзе некалькі медыя, у тым ліку мы, а таксама калегі, хто больш буйныя, вырашылі скарыстацца гэтым механізмам, які ў Польшы і Літве. Механізм перадачы процента ад падатка. Да? Вы можете, калі вы жывеце ў Польшы або Літве і плаціце там падаткі, вы можете пералічыць 1 коска 2% у Літве, 1 коска 5% у Польшчы на карысныя грамадскія арганізацыі. І дзякуючы розным там партнёрствам, некаторыя беларускія медыі таксама могуць такое ахвяраванне, частку падатка атрымаць. Падатак ужо сплочаны, это не вашы грошы. Грошы у вас уже забрала дзяржава, літоўская ці польская. Вы просто кажаце, куды іх перадаць. Можете ўжо грошы не вашыя, скажаш, каб перадалі нам, напрыклад, да, ці там іншым рэдакцыям. Агулам, мне здаецца, рэдакцыі 3-4 то дакладна з этого карыстаюцца. Зараз, ну, восенню будзе вядомы вынік, калі прыйдуць все падатковыя грошы, ці гэта наогул спрацавала. Так, што яшчэ? Зноў жа, ну, калі вы не ў Беларусі, то прасцей, да, карыстацца рознымі сервісамі, да, кшталту Buy Me a Coffee, мне вельмі падабаецца, раней Patreon, зараз он уже не сексі, уже кажуць, нельга ім карыстацца якабы. І гэтак далей, да, і калі вы створыце сетку 10 каналаў тэматычных, і у кожным канале будзе, калі вам падабаецца наш контент, кіньце нам $3 на Buy Me a Coffee, ну, штосьці у вас будзе. Наўрад ці вы аднаго чалавека пракорміце, але і ноль не будзе. Наш досвед паказвае, што какую-то капеечную суд знойдзецца хто, што вам скіне. Зноў жа, нейкія дадатковыя праекты, то, што мы рабілі ў Беларусі, калі яшчэ там былі, гэта все не адмяняецца. Выдаваць кнігі, ну, круто, вы іх можете потым прадаць, да, настольныя гульні. Господи, існуюць жа зараз выдавецтвы беларускія, напрыклад, у Польшчы, і не адно. Да, чаму бы не займацца гэтым бізнесам камусьці, хто ў медыа працуе. Да? Адпаведна, і ў Беларусі тое самае. Да? Калі вы знаходзіце ў Беларусі і працуеце дастаткова легальна, ідзіце ў прыватныя друкарні, такія яшчэ засталіся, хоць вельмі мала, і паспрабуйце што-небудзь такое, што прадасца, надрукаваць. Да? Ну, свой час, калі мы ў Беларусі былі, нашы кнігі прадаваліся вельмі добра, але гэта ўжо старая гісторыя, да якой вяртання няма. Што яшчэ? Да, і не складвайце яйкі ў адзін кошык. Это ў першым пункце. Тое, пра што я казаў. Чым больш у вас вузкаспецыялізаваных каналаў, сродкаў доступу да аўдыторыі, чым больш разнастайны прадукт, тым лепей. Канешне, гэта і адпаведна азначае, што вам трэба больш людзей. Калі вы стварылі сетку з 7 ТГ-каналаў, значит, вам хутчэй, што трэба 7 рэдактароў, каб это хорошо працавала. Што нам дапамагае працаваць? Гэта рэгулярная раз на год некая рэфлексія па місіі сваёй. То бок, медыа ў ідэале гэта бізнес. Але гэта хреновы бізнес, вельмі кепскі. А зараз это ўжо і не бізнес, як я лічу. Вось, у медыа грошай няма. Да? Але калі нават гэта быў бізнес, то яго адрознівала ад іншых місійнасць. Наогул, любы бізнес мусіць мець місію, любая справа мусіць мець місію. Калі вы не можете вызначыць сваю місію, значит, вы займаецеся нейкімі глупствамі, на мой погляд, і не зусім не важнай справай. І вось пачуццё выкананай важнай справы, тым, што вы да некага, ну,
на патрэбы грамадства адказалі, далучыліся да будовы лепшай будучыні. Гэта все вельмі пафасна гучыць, але гэта працуе. Нават такім, скажем, закасцянелым і ўжо ні ва што не верящым разочараваным людзям, як я, на мне гэта працуе. Мне хто-нибудь скажа, або я сам сабе скажу, місія, важная справа для грамадства. І как-то уже, ладно, можна далей працаваць. Вось. А памятаць і рэгулярна абнаўляць місію таксама важна. Разумець, што вы робіце, ці адпавядае ваша праца вашай місіі. Калі не адпавядае, мяняць працу або мяняць місію, калі это адпавядае. Вось. Ну і таксама вельмі важна будаваць сваю павестку. Вельмі часта нашыя медыі ідуць за агульнай павесткай, якой мы не кіруем. Ёй кіруюць там сильныя мира сего, да, назовем это так. Або вот ёсць лідары якія-небудзь. І мы-то думаем, трэба іх дагнаць, да, што вот там, вот калі мы дагонім па праглядах нашу ніву, да, там, ці рэформ, то мы будзем малодцы, у нас будзе все класна. Да, і вот мы этой думкай жывем, і мы ніколі іх не можем дагнаць, потому что мы маленькие, вузкие, нишевые, и фруструемся. Не трэба себе ставить таких мэтаў просто, навошта. Немагчыма рэагаваць на кожную дробязь. Так? Не трэба рэагаваць на нейкія цалкам, на кожную афіцыозную нейкую падзею, ці хто що там сказал. Вось. Ну, перадусім таму, што такі контент так з'явіцца без вас. То есть можна просто паразважаць, што калі нешта, вы перакананы ў тым, што нешта з'явіцца і без вашай працы на сайце, які вы самі читаеце, ваш любимы рэгіянальны сайт, ваш любимы нацыянальны сайт, нейкі агрэгатар ці штосьці яшчэ, значит, вам не трэба это хутчэй рабіць. Это будзе там. Ну, адзінае выключэнне, калі вы ведаеце, што вы зробіце лепш, што вы можете рабіць дакладна лепей. А інакш шукайце тое, што не зробіць ніхто. Будуйце сваю павестку, шукайце тое, што только вы можете даць сваёй аўдыторыі. Вось. І вот і пытанне все канкурэнцыі. Навошта ісці за чужой павесткай, калі можна накінуць сваю. Ад мяне, напэўна, з такіх рэчаў агульных будзе ўсё. Я з вялікай радасцю адкажу на пытанні, асабліва ведаючы, што ў Дэна заўсёды шмат класных пытанняў падрыхтавана. Ён вельмі хороший інтэрвьюер, і ён зараз мне что-нибудь такое вот подноготь за иголку вобье, и я буду думать, как ответить на это. Я чекаю. Я тебя не чую. Я не чую тебя. А вось так, ты мяне чуеш? Да. Я уже паспеў сказаць вельмі шмат добрых слоў, але я ўсё раўно паўтаруся. І скажу дзякуй табе вялікі за сённяшні выступ. У меня да цябе ёсць некалькі пытанняў. Адно з іх пра такую медыйную бурбалку. Калі ты вельмі доўга знаходзішся у медыях, калі ты сядзіш і шмат сочыш за рознымі навінамі, калі сам ужо такі ведаеш, робішся такім спажыўцом навінаў прафесійным, так, то бок ты нават ведаеш нейкія крыніцы, куды, дзе перш за ўсё будуць навіны, якія ўжо потым разляцяцца па ўсім свеце. Як вось вельмі шмат розных такіх, ведаеш, скажэнняў такіх атрымоўваецца, такіх, як вось з імі працаваць. Ну вось, напрыклад, як ты спачатку распавёў пра нібыта стомленасць людзей ад навінаў, так, ёсць. Потым ёсць такі міф, што там людзям не цікава нешта чытаць, а як ты вельмі правільна падкрэсліў, што гэта значыць, што вы хутчэй за ўсё не трапляеце ў сваю аўдыторыю, што дзесьці, таму што амаль на кожную інфармацыю заўжды знайдзецца і слухач, і глядач, і чытач, попыт будзе. Галоўнае проста знайсці яго. Як вось працаваць, як з гэтай медыа-бурбалкі вылазіць, як з ёй працаваць? Вось твой такі прафесійны погляд, які можа быць? Да, вельмі вялікая важная рыса хорошего журналіста — это уменне здзіўляцца
І мы гэта губляем з часам, таму што мы проста вельмі шмат чаго бачым, чуем, чытаем і ўжо звыклі да ўсяго. І гэта нейкая рэч, напэўна, якую можна трэніраваць. Але таксама гэта нешта такое враждзённае. Я ведаю людзей, журналісты даўно, і яны не страцілі гэта ўменне здзіўляцца. А мне, напрыклад, складана. Да. Другое пра бурбалкі, шырыня нейка поля камунікацыі твайго таксама. Я зараз сказаў пра тое, што класна рабіць вузкія нішавыя рэчы, сегментавацца. Так, але гэта звужае і кругагляд твой. Таму адначасова трэба не губляць кантакт, я казаў, з людзьмі ўнутры Беларусі, калі вы з'ехалі, або з людзьмі, які з'ехалі, калі вы ўнутры Беларусі. І памятаць пра такі, напісаць сабе на стікеры і наклеіць на манітор, памятаць пра такі стары журналісцкі тэст. Ці зразумее гэту адзінку контента моя бабуля, да? Это ж старая рэч, але калі ты пра яе забудзеш, будзе не очень хорошо, скажем так. А зараз прады, здыміце вы які-небудзь, там, не знаю, TikTok, ці напішыце кароткую навінку і просто чужымі вачыма паглядзіце на яе. Это хорошее практыкаванне. А так, складанае пытанне ты задаў, таму што, слухай, калі был адказ на пытанне, як змагацца з тымі бурбалкамі, бо это пытанне твого баблаў гэтых, это ж, пачалейшыя амерыканцы, можа, гадоў 10 таму над гэтым плакаць, як это, і чё-то я не чуў, каб хтосьці прыдумаў хорошы адказ на твоё пытанне. І рашэнне, якое магічнае, якое все вырашае, такого пакуль няма. Скажи, калі ласка, як ты ацэньваеш сучасны такі ўплыў нейрасетак на працу рэдакцый? Ці могуць нейрасеткі дапамагчы якраз невялічкім камандам сэканоміць рэсурсы, грошы на нейкіх тасках? Ці гэта ўжо магчыма гэтым карыстацца вось тут і зараз? Так, нейрасеткі, я вельмі спадзяюся, што яны в ближайшым часе дапамогуць многім, асабліва такім няшчасным беларускім рэдакцыям, которые перапрацаваныя, недафінансаваныя, загружаныя такімі сваімі праблемамі, зэканоміць чалавека часы, так званыя, да, рэсурсы, час на нейкай руціннай працы. Таму што это то, што я пакуль бачу іх выкарыстанне вось у гэтым, да, у нейкіх паўтаральных руцінных рэчах. Зноў жа, я заўсёды марыў пра тое, каб разгрузіць там сваіх людзей ад навінавага контенту. То есть ён как бы важны, нам ён дае трафік, напрыклад. Але хацелася рабіць нешта сваё арыгінальнае. І адзін з спосабаў гэта цалкам, не цалкам, але узбольшага даць машынам такі просты навінавы контент. Ні для кого не сакрэт, што нейкія навіны спорту ці біржавыя навіны і 10 гадоў таму роботы пісалі, бо там лічбы, яны вельмі простыя. З астатнім-то складаней. Складанасці там моўныя ёсць, напрыклад, да? Калі мы нейкае выданне прынцыпова беларускамоўнае, ці гэта важная частка місіі, то все, тут нейрасеткі просто плачуць і воют, ім вельмі складана чамусь. Хаця ўжо нават вучацца паціху, часам нешта сэнсоўнае выдаюць, пакуль просто не ідэальна, не ў параўнанні з рускай мовай горш. Таму я бачу ў гэтым, то есть, я чакаў шмат гадоў з дзяцінства, што роботы нас заменяць, але в хорошым смысле этого слова. Вось. Што гэта дасць нам больш часу на нейкую творчую працу. Я в этом плане... Это одна з немногіх рэчаў, на якія я гляджу пазітыўна. Бо так я вялікі пессіміст па жыцці. Што я спадзяюся, што будзе не как в этом восстании машин, а будет хорошо. У мяне ёсць яшчэ пытанне наконт таго, за чым ты вось зараз, за якім працэсам ці за якім медыа ты зараз сочыш, за якім вось табе цікава? Можа, слухаеш нейкі падкаст, ці глядзіш нейкі ютубчык, ці нейкае новае медыа з'явілася, пра якое мала хто ведае? Цяжка что-то сказаць. Слухай, YouTube я вельмі мала гляджу. Я YouTube ненавижу просто. Это моё. Редко гляжу YouTube, да?
Але калі штосьці або нейкія вельмі спецыфічныя рэчы гляджу там гісторыя 8-бітных консоляў, як Японию захватила Nintendo. Ну, короче, какие-то такие бизнес-кейсы 80-х. Это все вельмі вузка і не цікава нормальным людям, да? Что, за чым сачу? Я скажу, что мяне вельмі зацікавіла і што я бы хацеў, каб было ў нас. Ёсць ва Ўкраіне такое выданне «Інкер». Яны робяць коміксы. Яны робяць дакументальныя коміксы. Вось я не буду вас выбегать са студыі, бо тут у меня за стеной там лежыць адзін часопіс, я просто показал его в руках. Гэта такой тоўсты, на хорошай паперы, вельмі добра адмаляваны, у рознай стылістыцы, там некалькі сцэнарыстаў, некалькі мастакоў пра пачатак вайны. Конкретно спецвыпуск. Але агулам яны рабілі і робяць дакументальныя коміксы. То есть часам мы, журналісты, не можем нікую гісторыю паказаць па розных прычынах. У нас няма фота, відэа, няма матэрыяла, але ёсць гісторыя чалавека. І калі просто падумаць, успомніць, як у Штатах дагэтуль адмалёўваюць пасяджэнні судоў, бо нельга фоткаць в судах. Да? Вот такія збярэм, і хто-то дагадался в Украіне зрабіць часопіс дакументальных коміксаў. Крутая журналісцкая праца. І мастацкая, і візуальна моцная. Я б вельмі хацеў, каб у нас з'явілася такое. З таго, што з'явілася вот у нашай нішы гродзенскай, все-таки я как бы такі патрыёт Гродна. Все ведают, что мне мало цікавили іншыя регионы Беларуси, только что у нас, чтобы все было хорошо, я таки вельмі за визовый режим с минчанами был в добрые часы. Вот. У нас з'явился классный канал. Притым гэта вось такі микс. Telegram и YouTube. И еще что-то у них есть. Гродно 1127 про историю. Там короткие ролики и короткие посты про разные факты из истории. Вельмі лёгка, вельмі прыемна, визуально прывабна. Што яшчэ, я люблю рассылкі, да? Таму не буду зараз рэкламаваць нейкія там буйныя рассылкі кшталту, не знаю, ад издателей Медузы, это глупо, их все ведаюць. Вось, можа, хтосьці не ведае, есть беларуская рассылка классная «Менскі капучынатар». Яна вельмі нерэгулярна выходзіць, але чувак робіць класную працу. Я читаю, нават калі это мне не так цікава, не камінская кафешка, просто вельмі хорошая журналістская работа. Вельмі цікава, как профессионалу почитать профессионала. И формат, які я люблю. Что яшчэ, калі хутенько, вось зноў жа про подкаст. У нас все еще это подкаст-ниша такая какая-то в зародыше. Вроде она уже зарождается годами, и все никак родиться не может. Ну, она вельмі вузкая, да? А бывши на розных визитах адукацыйных у, не знаю, Дании, у Штатах 2 гады таму, я так зразумеў, што там у кожнага есть подкаст, у меня такое адчуванне. Вот нейкі мужик с Мичигана, які то ли судья, то ли депутат местного совета, то ли он ресторатор, я не очень понял, какой-то такой стрёмный мужик, сказал, а у меня есть свой подкаст. Ну, я подписался, The Michigan Opportunity. Там слухаю зрэдку, 1 выпуск на сезон, бо все-таки не моя тематика, там, что в Детройте мне мало цікавіць на кожны день. Але круто зроблено, просто запрашая людей, которые с Детройта, как они рассказывали, как они зрабілі себе карьеры где-нибудь там, не знаю, в Microsoft. Вроде простая концепция, а слухаецца прыемна вельмі. Много чаго. Я штосьці, можа, ну, слухай, я сегодня похвалил з раніцы, ой, з раніцы, все, пора спать идти скоро. У пачатку нашего стрима я похвалил коллег з Варшавы, з Outriders, да? У них классный подкаст. Хто польскую мову ведае, подпишитесь. Outriders подкаст. Вельмі добрую працу робяць, мне вельмі цікава это уже их слухаць. Што яшчэ кого похваліць пакуль? Ёсць яшчэ пару ідэй, некаторых не буду пакуль называць, калі-небудзь у лепшыя часы пахвалю. Потому что, ведаеце, мы такой зараз живем ситуации, калі кагосьці пахваліш на такім стриме, то ты можешь яму яшчэ горш зрабіць, не дай бог. Я зараз подумал про такое. Ну, мало ли кто смотрит это. Слухайте, мне зараз так тоже как-то ёкнуло. Вось. Слухайте, шмат в инсте з'яўляецца классных мелких каналаў беларускіх. Вельмі часто. Просто полазить по инстаграму можно знайсці, а за апошнія 2 гады цікавы канал. Я недавно вот зрабіў такі трип по инсте, подписался на кучу новых каналаў, про які я не ведаў. Ой, как-то так. Слухай, а як ты ставішся да таго, што вельмі шмат чагосьці новага з'яўляецца і яно нейкім чынам усё гібе і ну так бы спыняе сваю працу, так і не дасягнуўшы нейкіх там паказчыкаў?
Ну, это натуральны працэс. Так выглядае жыццё, так было заўсёды. То есть, ну, так было і ў самыя лепшыя часы. Калі мы там жылі ў Беларусі, і калі нейкая падтрымка была, і калі можна было камерцыйна грошы зарабляць, і калі там па-чеснаму ІП фірмы рэгістравалі, падаткі плацілі, всё, короче, как люди жили, да? Ну, і ў тых умовах таксама было такое, што людзі запускалі праекты, эти праекты заканчиваліся. Ну, а што казаць пра крызісную сітуацыю? Так, тым больш так будзе. Таму, ну, шкада, што праз вось гэтыя розныя праблемы і фінансавыя, такія сацыяльныя, некаторыя класныя праекты проста, да, могуць не дажыць да свайго росквіту. То есть ідэя хорошая, а па збегу абставін праект там из такого бета-тэсціравання не выйшаў. Але так было заўсёды. Это закон жизни, закон джунглей. І якраз таки, калі б не было вось такіх праектаў, то ўвогуле б сфера, ну, была б сумная. Хтосьці паспрабаваў, у кагосьці штосьці не атрымалася, і ну, толькі такім чынам перамагаецца вось кансерватызм пэўны медыяў, якому таксама яны падвержаныя. Калі ты там 10 гадоў выдавец нацыянальнага партала буйнога з 5 раздзеламі, ну, то у тебе просто, ну, так працуе чалавек, і што замыліваюцца вочы, руціна, а то, што з'яўляюцца новыя праекты, гэта дазваляе не закасцінець всёй сферы. То есть гэта нармальна. Слухай, дзякуй табе вялікі за размову. Сёння было вельмі цікава пачуць твае думкі. Дзякуй, што падзяліўся вельмі шчыра шматлікімі рэчамі. Зычу табе прафесійных поспехаў і заставацца такім добрым і вясёлым чалавекам і прафесіяналам, якога ведаю ўжо даволі даўно. Вось. Дзякуй вялікі. Вы глядзелі стрым па крызіснай журналістыкі. У нас сёння быў госць Алексей Шота, і у нас будзе хутка наступны стрым, таму подписывайтеся, ставьте колокольчики, пішыце каментары, будзем адказваць. На гэтым усё. Вялікі дзякуй за прагляд. Выходзім, але ты пакуль не адключайся, Лёша. Да, всем остальным пока-пока. Пока-пока.